Розкажіть крихту, чому наставники прийшли? Я чула, ви з династії наставників. Я з городу Шуміліна. Династії як такової нема, у мене мати наставник, і тому ось вона 4 роки назад пропонувала, щоб я все ж таки зв'язав своє життя з наставницькою ось гэтай дзейнасцю. І ось, коли скончив університет, вирішив, що треба паспрабаваць. Розкажіть, як рыхтаваліся до сьогоднішнього уроку? Ці спалі ночью? Ноч спав, але не ўсю. Было вельмі цяжка, аднак і дапамагалі, і сам знаходзіў, і таму вось неяк падрыхтаваўся. Што сёння ў вас у плане? Якія ўрокі? Яшчэ ў нас 2 заняткі, а пасля ўсё, вольны час. Што будзеце рабіць, калі хтось з дзяцей расплачыцца? Ой, как бы самому не расплакацца. Ну, буду ўцяшаць, што яшчэ рабіць. Вось так.